саду. Марозик завесіў ногі са страхі. Вятры снягі арфуюць у прысадах, закінушы на неба кажухі. Усяго 4 радкі з верша Віталя Гарановіча узгадаліся, і настрой амаль святочны усю істоту агарнуў. Сябры, дажылі, дачакаліся, датанцаваліся, даспяваліся мы і да месяца снежня. А ці ведаеце вы, што ў выданнях Скарыны народная назва месяца падаецца як прасінец? Я, прызнаюся шчыра, была здзіўленая. Уявіце, як бы гэта гучала. Сёння 3 прасінец. У эфіры тэлеканала «Беларусь-3» нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі». А што? Выдатна гучыць, мне падабаецца. Паўтару з задавальненнем. У эфіры тэлеканала «Беларусь-3» нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі». Я, Вольга Сацюк, з усёй адказнасцю заяўляю. Мы пачынаем. Як заўсёды, з развітання з тымі, хто, на жаль, не здолеў скарыць вашы сэрцы. У каго, на жаль, не хапіла запалу улагодзіць ваш тонкі музычны слых. Агучваю імёны выканаўцаў, каму мы машам на развітанне. Мяне маці змалку навучала, мяне маці змалку навучала. Валерія Азаранка. Да сустрэчы. Каб я рана хлопцаў не любіла, не кахала. Каб я рана хлопцаў, каб я рана хлопцаў не любіла, не кахала. Надзея Місякова. Шкада. Толькі бачу, хлопец дзяўчыну вядзе, а я думала, ахотнік ідзе. Ой, у полі 3 дубочкі. Наталя Тамела. Нечакана. Ой, у полі 3 дубочкі. Таечка, не таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Было у батьки 3 сыны и 4 дочки. Лялькі Корпорейшн. Будем сумовать. Хлоп, мои гречаники, хлоп, мои яшны. Замуж мои гречаники, такие не смачны. Хлоп, мои гречаники, хлоп, мои милые. Хлоп, мои гречаники, прибавляйте силы. Сядет хлоп на людей, дивуется. Анжеліка Пушнова. Пакуль. Дива, дива, чья это борода, у себя русская увита. Дива, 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 у себя русская увита. Смолою улета. Дива, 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 дива. Сябры, вярнуць выканаўцаў, якіх мы згубілі, сёння толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакце. І зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Галасаванне ідзе на сайце ў раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду. Не забывайцеся таксама, што прагаласаваць можна не болей за 5 кампазіцый. Што далей? А далей прашу быць прыязнымі да тых, хто воляй лёсу трапляе ў хіт-парадны лонг-ліст. Прыслухайцеся да іх уважліва, прыгледзьцеся дэталёва і галасуйце. А зараз гасцінна сустракайце і шчыра вітайце 5 новабранцаў.
все старый дед, узел девку 20 лет. Ой, да-да, ой, да-да. Стали класть и сьяны спать, а старого не видать. Ой, да-да, ой, да-да. Отзывается он с печи, я погрею свои плечи. Ой, да-да, ой, да-да. Погрел плечи, погрел спину, я вышла на хвилину. Ой, да-да, ой, да-да. Погрел плечи, погрел спину, я вышла на хвилину. Ой, да-да, ой, да-да. Ой, беда, беда, калишонка молода, на печи старый сидит, на молодок не гляди. Ой, беда, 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 калишонка молода, на печи старый сидит, на молодок не гляди. Толькі дзверы адчыніла, там чакае ўжо Даніла. Ой, да-да, ой, да-да. Цалаваліся на ганку, дзед на печы спаў да ранку. Ой, да-да, ой, да-да. Высцянулі вам урок, каб не бралі вы дзявок. Ой, да-да, ой, да-да. Оберите по плечи, каб сидела на печи. Ой, да-да, ой, да-да. Оберите по плечи, каб сидела на печи. Ой, да-да, ой, да-да. Ой, беда, беда, калишонка молода, на печи старый сидит, на молодок не гляди. Ой, беда, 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 калишонка молода, на печи старый сидит, на молодок не гляди. Ой, беда, беда, калишонка молода, на печи старый сидит, на молодок не гляди. Ой, беда, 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 калишонка молода, на печи старый сидит, на молодок не гляди. На печи старый сидит, на молоток не гляди. На печи старый сидит, на молоток не гляди. Ой, рано раненько Сонейка заиграла. Оу-оу-оу. Ой, рано раненько Сонейка заиграла. Ой, рано, ой, рано, ой. Ой, рано, ой, рано, ой. Ой, рано, ой, рано, ой. А ранней Сонейка Ганулечка устала. А ранней Сонейка Ганулечка устала. Ой, рано, ой, рано, ой. Ой, рано, ой, рано, ой. Ой, рано, ой, рано, ой. Ганулечка устала, гусёнки погнала, а то ж не гусёнки, то шеры зазюльки, летите зазюльки на моей
взять особые ложки на новые подушки. Ой, рано, ой. Ой, рано, ой. Ой, рано, ой. Ой, рано, А у лесе грибы зародили, а у лесе грибы зародили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы по грибы ходили. Одна девка в лесе заблудила, одна девка в лесе заблудила. Молодая по лесе ходила, молодая по лесе ходила. Я ж думала, то дуб зелененький, я ж думала, то дуб зелененький. Аж настаять, хлопец молоденький, аж настаять, хлопец молоденький. Ой, хлопчина, я тебе не знаю, ой, хлопчина, я тебе не знаю. Вы ведьмяне, на дорогу мою, вы ведьмяне, на дорогу мою. А у лесе грибы зародили, а у лесе грибы зародили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы по грибы ходили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы по грибы ходили. Carissimi signori
sto viene sera, farò alla fiera, per la mia bella, compro una pera. Катилась, катилась колода свечи, ударила него в плечи. Нехай не знає, знає і кохає, нехай не поздно, ти не чекає. Зимой и летом елка горела, Боже мой, Боже, елка горела. Елка горела, девок сбирала, Боже мой, Боже, девок сбирала. Девок сбирала, кубочки мыли, Боже мой, Боже, кубочки мыли. Кубочки мыли, квасу где лили, Боже мой, Боже, квасу где лили. Идите, девчатки, не разливайте, Боже мой, Боже, не разливайте. Моей мамцы не докучайте, Боже мой, Боже, не докучайте. Моей мамцы и тогда кука, Боже мой, Боже, и тогда кука. И тогда кука, со мной разлука, Боже мой, Боже, со мной разлука. Ну вось, пяцёрка шчасліўчыкаў абвешчана. Засталося толькі пазваць на дапамогу настойлівасць і упартасць, прагнаць нуду і ляноту і дарыць свае найкаштоўнейшыя лайкі выдатным спевакам. Гэта якраз той самы выпадак, калі ім, акрамя вас, ніхто не дапаможа. Так што пасля старту галасавання за справу, шаноўныя. А зараз самая прыемная частка спаткання. З радасцю і задавальненнем пазнаёмлю вас з тымі, каго вы ўзнагародзілі увагай і прыязнасцю, каму падарылі сваю любоў. У хіт-парадзе папаўненне, дакладней, пераможнае вяртанне гурта, які, як мне здаецца, нечакана і заўчасна некаторы час таму нашу сяброўскую кампанію пакінуў. Неруш! Так, ён, даражэнькі, таленавіты наш гурт Неруш. Музыканты зноў у шорт-лісце. Сёння 10-тыя. Слухаем, атрымліваем задавальненне і, галоўнае, падтрымліваем выканаўцаў сваімі галасамі.
Вясёлыя, завадныя, заўзятыя, прыгожыя, галасістыя, карацей, прыемныя ва ўсіх адносінах. Дмітрый Карась і Марыда гэты тыдзень аказаўся для дуэта больш паспяховым за мінулы. Атрымалася ў паклоннікаў дадаць галасоў у іх скарбонку. І выканаўцы такім чынам здолелі ўзняцца на прыступачку вышэй. Дмітрый Карась і Марыда, 9-я. Мураванцы, вино да вино зелено, стоит коник на стоянце, вино да вино зелено, а он сам не есть, воды не пей, вино да вино зелено, молодый паничек по головце бей, вино да вино зелено. Небі, небі, славний панічик. Вино да вино зелено, як ти будеш жанітеся, вино да вино зелено, Я твою паненку славно перевязу. вино да вино зелено, і сукенки не замажу, вино да вино зелено. Будем ехать полем бором, вино да вино зелено, полем каменным, лесом каренным, вино да вино зелено. Я ты камені папера копаю, вино да вино зелено. Я ты карені папера сякаю, вино да вино зелено. Збіраць рэчы і перамяшчацца на іншае месца наступным спевакам патрэбы няма. Чаму, спытайцеся, адкажу. Таму што іх становішча не змянілася. Не хачу казаць, што топчуцца яны на месцы, бо яно іх цалкам задавальняе. Вядома ж не. Хто ж не хоча быць лепшым? Але вынікі чарговага галасавання вымагаюць спевакоў заставацца на наседжаным месцы. Леся Кодуш, Слава Нагорны, 8-я. Летел ворон молоденький, террас сялён сад, а в тым саде размаўлялі дзеўка і казак. Ты не выйдешь, дзяўчынанька, замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зайшло сонце за балконцем, за темный лесок. Приди, приди, коханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за балконцем, за темный лесок. Приди, приди, коханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за балконцем, за темный лесок. Приди, приди, коханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за балконцем, за темный лесок. Приди, приди, коханечку, ко мне на часок. Отказала дзяўчынанька таму казаку.
стройны і шчыльны хіт-парадны рад пахіснуўся пад націскам тонкай, вытанчанай, зграбанай, прыгожай асобы, якая на мінулым тыдні была ў пяцёрцы так званых навічкоў. І вось што мы маем на сёння. Адразу на 7-е месца вы, шаноўныя прыхільнікі, узнеслі чароўную Веру Карэтнікаву. Не збаўляем абароты, перажываем і падтрымліваем. А наш пан жа маладзенькі, у яго конік вараненькі, на коніка пан сядае, свае нівы аб'язджае, свае нівы аб'язджае, сваіх жняцаў падганяе. Жніце, жняцы, жніце, самі сябе не пазніце. Як будете дажынаці, то будете начаваці. Ой, дажнем мы не дажнем, начаваці не будем. Вези панічачку піва, ураснила, падтаміла бочку піва, наливочки дай справачвай, дажыначкі. Жніце, жняцы, жніце, самі сябе не пазніце. Жніце, жняцы, жніце, самі сябе не пажніце. Уздымаемся вышэй і заклікаем рыхтавацца да выхаду на сцэну Кейсі. Распявайся, размінайся, заклікай на дапамогу ўсю сваю чароўнасць. Дзеля дасягнення выдатнага выніку ўсе сродкі добрыя. Да і вы, фанаты, не спіце ў шапку. Спявачка, я пераканана, зробіць усё магчымае, каб даставіць вам задавальненне. Хай жа і ваш адказ будзе адпаведным. А сёння Кейсі 6-я. Вечорами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорную і червоную нитку слала. Вышивала девчина, вышивала чорную і червоную нитку.
Яшчэ адзін крок наперад, вышэй, туды, дзе лепей і святлей. Крок зрабілі, і на залатой хіт-параднай сярэдзіне апынуліся. І каго мы тут бачым? А бачым мы тут, та-дам, Тацяну Глазунову. Спадабаліся? Спадабаліся вам і песня, і выканаўца. Даказалі вы гэта актыўным, дружным, настырным галасаваннем. Ну, што тут можна сказаць яшчэ? Малайцы! Наталяйцеся творчасцю цудоўнай Тацяны Глазуновай. Белая бярозачка, белая бярозачка, чаму не зялёная? Як жа мне зялёнай быць, як жа мне зялёнай быць, в цёмным лесе стоючы. В цёмным лесе стоючы, в цёмным лесе стоючы, ды на поле гледзячы. Малада, малодачка, малада, малодачка, чаму не вясёлая? Як жа мне вясёлай быць, з благім мужам жывучы, з благім мужам жывучы. З благім мужам жывучы, ды на добрых гледзячы, ды на добрых гледзячы. Загадзіў лясочак, палажы пад ёлкаю, ды накрый саломкаю. Падпалі лучыначку, сама вяжы вулачку, ды крычы ратуначку. Песенно-танцавальны марафон працягвае Віталь Пракаповіч. Ведае Віталь сакрэты прыцягнення і захавання народнай любові. Хаця сакрэты гэтыя ўсе мы і самі добра ведаем. Выдатная песня і выдатнае яе выкананне. І вашы галасы, дарагія паклоннікі, якія вы не стамляйцеся аддаваць за свайго куміра. Працягвайце гэту высакародную справу, а Віталь сёння 4. А у полі пры дарозе дзеўка жыта жала, у бяжалай крынічэнькі коніка пувала, у бяжалай крынічэнькі коніка пувала. Конік сівы воду піе, дороженьку чуе, а Бог знае, Бог ведае, дзе казак начуе. А Бог знае, Бог ведае, дзе казак начуе. А начуе казаченька у карчме на кроваті. Прийшла яго родна маці, кліча вячераці.
браці кліча вячераці. Вечерай, моя маці, калі наварила, а я пайду вячераць, ідзе дзяўчына міла. А я пайду вячераць, ідзе дзяўчына міла. Утапіўся казаченька, шапочка всплывае, ходит девка по бережку, ручоньки ломает. Ходит девка по бережку, ручоньки ломает. Не ломай ты, девка, ручок, бо поломишь кольца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. На третью прыступку нашага імправізаванага п'едэстала я запрашаю Сашу Нема. Так, менавіта ён па выніках вашага галасавання на бягучым тыдні удастойваецца бронзавага медаля. Віншуем цябе, Саша. Віншуем вас, фанаты. На гэтым тыдні вынік выдатны. Трэба, каб наступныя не сталі горшымі. Ой, палола горлица лепяту, ой, палола, и на счастье не збираецца ад справы адвільваць і правільна робіць. Яна з пустазеллем змагаецца. Я апяваю і працу, яе вынік
Дзякуй вам, сябры, за тое, што заўважаеце нашы сумесныя намаганні і па вартасцях іх ацэньваеце. Пераконваем, запалу, дарыце вам задавальненне. У нас ой яшчэ колькі. Вольга Сацюк, другая. Ну вось, дзявятка абвешчана, і нам нішто і ніхто не перашкаджае акунуцца ў творчасць лепшых яшчэ разок. Дзясятае месца. Гурт «Неруш». Рано раненько, раннего синика, там плавали два бобры. Дмитрий Карась и Марыда, 9-й радок. Леся Кодуш и Слава Нагорный, 8-я. Вера Каретникова, сёння 7-я. Вечорами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала. На 6-м месцы Кейсі. Вышивала чорную и червоную нитку слала. Тетяна Глазунова у рейтингу 5-я. А у полі при дорозі
Віталь Прокопович, 4. У бяжалай крынічэнькі коніка пувала. 3 место Саша Нема. А на гары мельница, мельница. Ой, вер, герцам, перцам, лупцам, губцам, мельница. Ой, вер, герцам, перцам, лупцам, губцам, мельница. Вольга Сатюк, серебро. Посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. А зараз сустракайце і вітайце Аню Зайцеву. Чарговы хіт-парадны залаты медаль адпраўляецца ў яе ўжо перапоўненую скарбонку. Вербіца, под горой корчомка, а у той корчомці весь мой род гуляє, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляє, і мяне мяню вспоминає, мяню вспоминає, вспоминає. Сестриця лепшу долю має, ти з нами гуляє, ти свою лепшу долю має, ти свою лепшу долю має. Лепшу долю, лепшу долю. Через воду попливу у човні, я до білої повні, да я є, я до білої повні, попливу у човні. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйте, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.